Вітанне сябры, з вами зноў радыё Радыкс. І сёння мы размаўляем з беларускім журналістам, эканамічным аглядальнікам, стваральнікам першай беларускай крыптавалюты Дзенісам Лаўнікевічам. І размаўляць мы будзем пра беларускую эканоміку, перспектывы кіравання Лукашэнкі, аб тым, як стваралася і навошта стваралася першая беларуская крыптавалюта Талер, ну і прааналізуем жыццё беларусаў ва ўкраіне і адрозненні між беларусамі і украінцамі. А Дзеніс няхай сам пра сябе раскажа. Прывітанне, Дзеніс. Прывітанне, Мікола. Раскажы, Дзеніс, вось мы зараз записываемся ў Кіеве. Што цябе, беларускага журналіста, прывяло ў Кіеў? Рынок. У Беларусі, на жаль, рынок незалежных сродкаў масавай інфармацыі практычна знішчаны, выпалены за ўсе гэтыя гады. І за апошнія некалькі год на маіх вачах зачыняліся адно выданне за другім, і прытым фактычна нават тыя, што заставаліся, падоўгу не маглі плаціць ні грошы, нічога. Мне даводзілася жыць проста з ганарараў нават расійскіх СМІ. Гэта было непрыемна, цяжка. Усё ж маючы амаль 25 гадоў досведу працы эканамічным журналістам, хацелася неяк рэалізоўвацца, а магчымасці рэалізавацца ў Беларусі амаль не было. А дзе ты працаваў эканамічным журналістам, у якіх выданнях? Ад пачатку гэта часопіс «Дзела», які зараз дзяржаўны ўжо. Пасля гэта з 96-го года беларуская дзелавая газета, куды мяне запрасіў асабіста Павел Шарамет. Таксама Белгазета, з якой я супрацоўнічаю дагэтуль. Часопіс «Офіс Лайф». У прынцыпе, яшчэ шмат розных выданняў, але гэта ўжо там падробязі. Ну, а колькі табе год зараз? 45. Я патлумачу наконт ужо Украіны. Тут справа ў тым, што адрозненне ад Беларусі, тут вельмі моцны, вельмі добры рынок сродкаў масавай інфармацыі. Тут шмат працы, насамрэч, і у Беларусі чамусьці лічаць, што в Украіне там меншыя прыбыткі, меншыя зарплаты, чым у Беларусі, все такое. Не ведаю як, але па-першае, мяне тут, калі я толькі сказаў, што хацеў бы працаваць эканамічным аглядальнікам, мяне тут ледзьве, так бы мовіш, з рукамі не адарвалі. То бок прапановаў наконт працы было зашмат проста. А па-другое, і заробкі тут нашмат у разы, у некалькі разоў, нават у шмат разоў у журналістаў больш высокія. Ага, і гэта пры гэтым, што расказваюць, якая жабрацкая Украіна, што тут няма чаго есці і... Мікола, ты сам пабачыў, якая яна жабрацкая. Да, што праўда, то праўда. Але ж у Беларусі твоё імя чуваць, прынамсі мне было, я упершыню пра цябе пачуў у сувязі з беларускай крыптавалютай Талер, якая мусіла ўзляцець, але не ўзляцела, але тым не менш даволі часта было ў СМІ чуваць пра гэты праект. Ці можаш расказаць пра яе? Магу, канешне. Справа ў тым, што гэта быў праект, які мы рабілі з маім напарнікам удваёх проста як гавораць па-ангельску, just for fun. То бок, мне было цікава, як... Я ніколі не гандляваў крыптавалютамі, я ніколі не гандляваў на біржах і так далей. Мне гэта проста не цікава заўсёды было. Мне цікава была сама тэхналогія, як яна працуе, і тэхналогія таксама ў эканамічным сэнсе, бо нездарма першая крыптавалюта, біткоін, з'явілася ў 2009 годзе, якраз на тле эканамічнага крызісу і фінансавага банкаўскага крызісу, калі моцна знік давер да банкаў, увогуле да банкаўскай сістэмы сусвет. І тады якраз з'явіўся біткоін як першая крыптавалюта, як сродак людзям, які дазваляе людзям цалкам проста абыходзіцца без банкаў. Гэта такі эканамічны, гэта фінансавы феномен, які за гэта больш за 10 год давёў сваю жыццяздольнасць, паказаў, што гэта шмат мільярдны рынок, які запатрабаваны. Сёння там штодня пераказы грашовыя на адным толькі біткоіне складаюць каля 10 мільярдаў долараў у дзень, у суткі. То бок гэта цалкам жыццяздольная тэхналогія. І што б пра яе не казалі, асабліва тыя, хто бачыў у крыптавалютах не сродак плацяжоў, а інвестыцыйны нейкі інструменты, на гэта моцна апаліўся. Дык вось, Талер нам было проста
цікава, што, як кажуць, памацаць свае веды, свае ўменні, то бок вось мы вывучылі, як гэта, што гэта, як яно працуе, але трэба было, так бы мовіш, дыпломны праект зрабіць самі для сабе, просто каб давесці, што мы ўсё гэта ўмеем, можам і разумеем, як і што. Ну і адразу ж я скажу, што тэарэтычная база Талера, яна грунтавалася на кнізе Фрідриха фон Хайека «Прыватныя грошы», якая была зроблена напісана яшчэ ў 72 годзе. Гэта кніга, у якой абгрунтоўваецца сам прынцып таго, што не дзяржава мусіць выпускаць грошы, а прыватныя асобы, прыватныя прадпрыемствы, банкі і гэтак далей. То бок дзяржава не павінна мець манаполію на грошы, а грошы павінны быць гэткім жа рынкавым інструментам і такім жа таварам камерцыйным, як і ўсё іншае. Так, таму што манаполія на выпуск грошай надае дзяржаве велізарную ўладу, правильно? Так, празмерную, я б сказаў, празмерную ўладу. Вось, і давайце нават узгадаем раннія ЗША, Злучаныя Штаты Амерыкі. Там жа у 19 стагоддзі кожны банк сам выпускаў свае даляры, і, дарэчы, гэтыя даляры дагэтуль юрыдычна маюць, цалкам праваможныя, і яны, калі, яны ўжо не ходзяць, канешне, чыста фізічна, але калі вы нехта недзе дастанеце, вы можете гэтымі далярамі прыйсці там, заплаціць у Злучаных Штатах, калі ласка, ніякіх пытанняў. А гэта былі прыватныя грошы ў самым класічным выглядзе. Іх выпускаў кожны банк. І гэта не адзіны такі досвед. На зямлі, дарэчы, досыць такі, не аднойчы выпускаліся прыватныя грошы. Да таго ж плюс вялікія біткоіны, гэта ягоная дэцэнтралізацыя, што яго не кантралюе ні адзін бюрократычны нейкі фінансавы інстытут, а кантралююць это кам'юніці. Кам'юніці таксама не кантралюе, ніхто не кантралюе ні біткоін, ні беларускі талер, ні іншую класічную крыптавалюту. Бо ёсць, канешне, не класічныя крыптавалюты, там як Ripple, яшчэ некаторыя, якія кантралююцца насамрэч стваральнікамі. Не. Кожная сапраўдная крыптавалюта, яна кантралюецца толькі адным матэматычнай формулай, якая была першапачаткова ў яе закладзена. Як толькі мы самі націснулі клавішу Enter, запускаючы сетку Талера, мы страцілі непасрэдны кантроль над гэтай сеткай, над увогуле. Так, ёсць кам'юніці, і як і ў біткоіне, і ва ўсіх крыптавалютах у Талера ёсць кам'юніці нейкае, ёсць уладальнікі. Так, яны могуць там нешта галасаваць, нешта рабіць, але насамрэч гэта вельмі умоўны кантроль, бо ўсё кантралюе матэматычная формула. Дык і што было з гэтай крыптавалютай? Я закончу пакуль. І яшчэ чаму я казаў пра формулу, і ў біткоіна, і ў талера, і ў любой таксама сапраўднай крыптавалюты ёсць такая адметная рыса, як прынцыповая адсутнасць інфляцыі. Біткоінаў можа быць выпушчана толькі 21 мільён, талераў 23 мільёны. Там свае разлікі. Нейкіх там, лайткоін, ёсць такая крыптавалюта, яго завуць лічбавым срэбрам. Яго 85 мільёнаў можа быць выпушчана. То бок, і ўсё, іх грошай, гэтых лічбавых грошай, крыптавалюты можа рабіцца толькі меней. Яны губляюцца, нехта там забыўся пароль, нехта там разбіў кампутер з кашальком, гэтак далей. Нехта адправіў на фальшывы адрас і згубіў цалкам грошы. То бок, іх робіцца толькі меней. Іх нельга, і так бы, мовіш, імем Петра Пракаповіча надрукаваць колькі трэба. Нельга зрабіць інфляцыю, нельга зрабіць дэвальвацыю. Прынцыпова нельга, бо гэта абмяжоўваецца формула, якая закладзена на самы пачатак. Ну і што ўрэшце рэшт было з гэтым праектам беларускай крыптавалюты? Мы зрабілі талер, запусцілі, і на самым пачатку ён вельмі хутка і моцна ўзляцеў, але, канешне, гэта было, па-першае, бо да яго была прыцягнута ўвага усеагульная, бо якраз у той час адбываўся самы-самы, гэта канец 17-го года, і гэта адбываўся самы-самы такі хайп крыптавалют. Усе там бегалі, іх куплялі, укладаліся, і ўсе, натуральна, вельмі такія былі усцешаныя тым, што з'явіўся ў Беларусі з'явілася свая крыптавалюта, свой талер. Такая ж назва, досыць удала падабраная, таксама адыграла сваю ролю. Але гэты быў такі пару месяцаў вялікага ўздыму. Пасля якраз быў падпісаны гэты дэкрэт нумар 8, які там даў волю усім крыптавалютным аперацыям. Да яго мы яшчэ вернемся. Але пасля гэта ўсё пакацілася ўніз, бо, па-першае,
спыніўся гэты самы хайп, рухнули цены на біткоіны, на ўсе альткоіны. Гэта ўсё павалілася, гэта пузыр, які быў надзьмуты сапраўды празмернымі інвестыцыямі у тое, што не з'яўляецца інвестыцыйным інструментам, то бок криптовалют. Гэты пузыр пачаў здзьмувацца вельмі хутка. Яны ўсе пачалі губляць у цане. Гэта першае. А па-другое, у Беларусі вось дэкрэт нумар 8 быў падпісаны, але ён нічога не даў, бо не адбылося змена ў беларускім заканадаўстве пад яго. Бо гэта павінна было на працягу 3 месяцаў з моманту падпісання дэкрэта ўсё зрабіцца, усе прайсці змену ў заканадаўстве. Яны не адбыліся ўвогуле. А вы размяшчалі на ICO свой талер? Талер не токен. На ICO можна размесціць токены нейкія, якія зроблены на чужым блокчейне, як звычайна ўсё. Талер гэта самастойная криптовалюта, гэта коін. У яго ўласны блокчейн. У яго няма такога, што мы вось выпусцілі і прадаем. Не. Гэта як і біткоін. Біткоін ніхто не рабіў ICO біткоіна таксама. Лайткоіна і іншых ніхто не рабіў, бо гэта коіны, то бок гэта самастойная криптовалюта са сваім блокчейнам. А хто распрацоўваў гэты блокчейн? Мы ўзялі гатовы код лайткоіна і яго моцна дарабілі. Пасля, праз месяц, так атрымалася, што калі мы запусцілі талер, літаральна праз некалькі дзён падключыліся кітайцы нашы меншыя і пачалі яго люта майніць на сваіх фермах. І, адпаведна, беларускія майнеры проста апынуліся ні з чым. Майніць яго на ўласных кампутарах у Беларусі было проста не мае сэнсу, бо кітайцы ўсё перабівалі. Таму мы праз месяц змянілі алгарытм, паставілі алгарытм так званы Lira 2Z. Гэта алгарытм, які не дазваляе майніць фермамі буйнымі. Гэта можна майніць толькі на сваіх кампутарах, там на пулах гэтых кампутараў і гэтак далей. То бок трэба там пэўныя суадносіны відэакарткі і цэнтральнага працэсара, каб ішоў майнінг. То бок фермы проста адпадаюць. Дзякуючы гэтаму кітайцаў ці іншых нейкіх уладальнікаў вялікіх фермаў мы з працэсу выключылі. Гэта дазволіла, так бы мовіць, вярнуць крышачку майнінг да саміх беларусаў. Але гэта ўжо не мела такога прынцыповага значэння, бо у нейкі момант стала зразумела, калі мы бачылі, што няма гэтага ўжывання насамрэч, няма зменаў у заканадаўстве, адхрасціўся ад усяго гэтага нацыянальны банк, іншыя міністэрствы ды ведомствы, яны проста не ведалі, яны не ведалі нават тэрмінаў гэтых: блокчейн, там рэестр, токен, коін, гэтыя сеткі, ноды. Яны гэта нават не ведалі, пра што гаворка ідзе, а ад іх патрабавалі, каб яны змянялі нацыянальнае заканадаўства. Калі я прачытаў першы раз пра гэты дэкрэт нумар 8, пачытаў потым троху аналітыкі ад нашых эканамістаў, у мяне склалася такое ўражанне, што весь гэты дэкрэт, гэта проста выглядала як тое, што нехта з набліжаных да Лукашэнкі, хто трошкі так цяміць у гэтых крыптавалютах, прыйшоў да яго і сказаў: ось тут тэма новая з'явілася ў свеце, і можна нармальна срубіць бабла у такіх, скажем так, шэрых зонах, якія яшчэ недастаткова рэгулююцца міжнародным заканадаўствам, заканадаўствам краін Еўразвязу. Расклалі яму там нейкі бізнес-план, расказалі, што вось там гэта прынясе нашай эканоміцы, да прыкладу, там $100 мільярдаў долараў да пэўнага перыяда, і ён павёўся на гэта, сказаў: даў дабро і сказаў: рабіце, і так далей. Вось неяк так я гэта бачу. А у такім выпадку, скажы, калі сапраўды не было ніякіх змен, гэта, як бачым, не азалаціла Беларусь, не пераўтварыла нас у другія эміраты, дзеля чаго гэта ўсё было? Дзеля чаго быў гэты дэкрэт, гэты хайп, гэтыя расказы аб тым, як мы станем першай там у свеце крыптакраінай і гэтак далей? Дзеля чаго гэта было, як гэта адбылося? Па-першае, тое, што нейкія людзі, мы нават ведаем, што гэта за людзі, лабіравалі ўсе гэтыя змены, гэта не значыць, што яны змаглі цалкам ім скарыстацца. Гэта першае. Другое. А на Беларусь пачаўся вельмі надзвычай моцны ціск з боку сусвету і найперш той жа Еўропы. Ведаеш, калі
мне рассказывал со смехом недзе ў лютым 18 года уже со смехом рассказывал сябра з Москвы, як ён едзе ў метро і слухае, як там едуць студэнты вышэйшай школы эканомікі, студэнты абмяркоўваюць нейкі бізнес-план, частка якога гэта адмыванне грошай праз крыптавалюты ў Беларусі. Вось, гэта насамрэч было, то бок, современные проблемы требуют современных решений, да? То бок гэта сапраўды ўжо усе пра гэта казалі. І таму натуральна Еўропе не хацелася мець такую вось пральную машыну побач са сваімі межамі, прычым вядома, што яна адмывала расійскія грошы. Па-трэцяе, а чаму хто сказаў, што іх не атрымалася? Існуе вось біржа, калі ласка, зрабіў Currency.com, зрабіў сумна вядомы Пракапеня з яшчэ больш сумна вядомым Гуцырыевым і з ягоным сынам, зрабілі гэтую крыптабіржу, якая проста выводзіць грошы на Кіпр, якая з кіпрскай фірмай працуе, гандлюе, нават яны быццам бы робяць лічбавыя копіі акцый заходніх кампаній. То бок чалавек купляе не саму акцыю, а куплены кіпрскай кампаніяй, кіпрская кампанія купляе гэтую акцыю, а чалавек быццам бы ёю валодае праз токен, які ён набывае на гэтай біржы. Такая схема продажы гандлю паветрам. Але яна працуе і, як кажуць, скажем так, злыя языкі з самой Расіі, не я, а з самой Расіі кажуць, што гэта вось усё працуе, пральная машына працуе. Хай сабе не так хутка гэта распачалося, не ў такіх, можа, памерах, як планавалася, але яна працуе. Ну і відаць, Александр Григорович мае з гэтага пэўныя... Я не магу казаць, бо я са свечкай не стаяў. Ну, ясна. Ну, няхай нашы слухачы самі робяць здагадкі і вырашаюць для сябе так гэта ці не. Добра, але ці не падаецца табе ізноў жа, што вось легалізацыя такіх вось шэрых зон гэта можа быць адзін са сродкаў для Лукашэнкі яшчэ долей застацца ва ўладзе, бо як мы бачым, як бы уся гэта эканамічная сістэма Лукашэнка была пабудаваная на атрыманні энерганосьбітаў танных з Расіі, а потым Расія перакрыла гэты кранік, ну, калі, напэўна, ў годзе ўжо 2011, да, калі гэта схема распушчальнікаў была закрыта? Не, гэта быў адзін толькі эпізод. Пачалося, сапраўды пачаўся ціск у гэтай галіне на Беларусь 10 жніўня 2018 года. Вось, і тым не менш, ужо прайшло там болей за год, так? І застаецца не так шмат сродкаў для таго, каб гэты рэжым падтрымліваць, а яго трэба падтрымліваць, таму што, як і ўсе аўтарытарныя рэжымы, ён вымагае велізарных сродкаў на сістэму кантроля. Ну, вось. І ці не падаецца табе, што вось гэтая ўся крыптавалютная схема магла быць адным з гэтых ступенек для таго, щоб падтрымаць рэжым яшчэ пэўны адсотак? Ну, канешне, гэта проста адзін са сродкаў, нейкія грошы, прычым так, ну, не крымінальныя, але ценявыя. Я не люблю, вось, калі атаясамляюць крымінал і нешта шэрае, гэта не адно і тое ж зусім. Але так, нейкія шэрыя прыбыткі для дзяржавы, для сістэмы ўлады, канешне, гэта адзін са шляхоў, які дае пэўныя кошты. А якія яшчэ ёсць, вось як па-твойму, на погляд эканамічнага аналітыка, якія яшчэ ёсць сродкі для Лукашэнкі працягнуць сваё знаходжанне ва ўладзе ва ўмовах рэальна абмежаваных рэсурсаў? Ну, насамрэч, сродкаў хапае. Па-першае, гэта, канешне, вось гэтыя ўсе каналы, ну, не хочацца казаць слова кантрабанда, але, скажам так, гандлёвыя каналы паміж светам і Расіяй, паміж Еўропай і Расіяй, Украінай і Расіяй. Ну, выбачайце мяне, калі Беларусь, як вось 2 гады таму спаймалі за руку, прадае ў Расію сваіх беларускіх яблыкаў ды грыбоў 5 разоў болей, чым сабралі, ну, вы разумееце, што нешта тут не так. Вось, і або калі Расія вводзіць там нейкі, вось, як у 2014 годзе было санкцыі супраць Украіны, і на наступны дзень усю украінскую зеленую гародніну скупляюць беларусы. Ну, таксама зразумела, што нешта тут крышачку тут нешта нехта муціць. Каму вайна, каму маці родная. Так, ну, я ўжо не кажу там пра Белавія, якая там ці не палову сваіх грошай зараз зарабляе на транзіце праз Мінск паміж Масквой і Кіевам. Шмат, вельмі шмат. Давайте не забываць пра тое, што па-ранейшаму Беларусь
атрымлівае самы танны газ ад Расіі, нават таннейшы, чым Арменія. Самы танны з замежных, вось каму падаюць за мяжой Расіі газ, гэта Беларусь. А і мала хто ведае, што вось у нас зараз, здаецца, мы купляем газ па $127 за 1000 кубаметраў. А хто-небудзь запытаецца, паглядзіце дадзеныя, бо ў мяне зараз дакладных няма, паколькі яго ў дзяржавы купляюць прадпрыемствы беларускія, нават дзяржаўныя ж прадпрыемствы. Гэта амаль у 2 разы даражэй. Там 200, нібы не памятаю колькі, але нашмат даражэй. То бок сваім жа прадпрыемствам беларуская дзяржава яго прадае нашмат даражэй. Заўжды ёсць рэзерв падаіць, скажем, тых жа аўтамабілістаў. У нас бензін, скажем так, досыць адносна танны. Але зноў жа, бачыш, даенне ўласнага насельніцтва часам можа абярнуцца праблемамі, як у 17 годзе было. Таму прадаюцца часцей за ўсё нефармальна розныя іншыя актывы. Вось як зямля, напрыклад, якая у нас няма рынку зямлі. У нас Лукашенко шмат разоў казаў, што у нас не будзе ніколі гандлю зямлёй. Насамрэч ён адбываецца. То дзесяткі тысяч гектараў кітайцам у Гомельскай вобласці пад молочныя фермы, ды розныя кармы для жывёл і гэтак далей. То розным арабскім эміратам, Катару і гэтак далей пад Менскам і ў Менску кавалкі зямлі раздаюць. Вось, то зноў жа кітайцам там у розных месцах. Захацелі кітайцы кавалак зямлі пад гатэль Пекін, ім там вырубілі парк. То бок... Слухай, але ж гэта таксама вычарпальны ресурс. Ну колькі, нельга ж вечна прадаваць зямлю, беларускую, яна ж таксама калісьці кончыцца. Па-першае, яшчэ толькі пачынаюць. Па-другое, ведаеце, у Беларусі вельмі нізкая шчыльнасць насельніцтва. То бок у нас мала людзей на досыць вялікай плошчы зямлі, а зямлі ў Беларусі немало. Беларусь 9-я па памерах краіна ў Еўропе. Яна далёка не самая маленькая. Значыць, у нас шчыльнасць насельніцтва прыблізна на ўзроўні Скандынавіі. То бок вельмі нізкая. То бок вольнай зямлі, паверце, хапае. Слухайце, не апынецца так, што да моманту заканчэння кіравання Лукашэнкі ўжо тут апынецца, што ўжо ледзь не паўбеларусі належыць арабам і кітайцам. Я так не думаю, бо насамрэч беларускія землі, яны не настолькі прыцягальныя, як, скажам, украінскія. Адна справа дзярнова-падзолістая глеба Беларусі, там гэтыя супесі, суглінкі і іншая халера. А тут на 1000 кіламетраў на поўнач 1,5 метра чорназём. Выйдзеш у поле і чорная зямля. Але гэта для сельскай гаспадаркі. Аднак для адпачынку, у плане экалагічнай чысціні нашы землі лічацца вельмі прыцягальнымі, для таго ж палявання. Вось ведаеш, мне падаецца чамусь хутчэй, што Беларусь, яна выглядае для вось такіх сусветных капіталістаў, як такі запаведнік для сафары нейкіх, для такого месца, дзе можна рабіць тое, што не дазволена рабіць як бы ў цывілізаваных краінах, там забіваць чырвонакніжных жывёлаў, альбо як расіяне сюды ездзяць пайграць у казіно, якія забароненыя ў самой Расіі. То бок такое мне чамусь бачыцца, што вось напрыканцы кіравання Лукашэнкі, дарэчы, цікава будзе таксама твой прагноз, колькі яшчэ пратрымаецца. Напрыканцы ягонага кіравання Беларусь ужо будзе уяўляць сабой такі запаведнік для вось сусветнага гэтага алігархату, які будзе сюды прыязджаць і за вялізныя грошы мець тое, з чаго ён не мог бы мець у сябе на радзіме. Я скажу так, у пэўнай ступені гэта цалкам магчыма будзе, канешне, пэўнай ступені, але гэта не будзе галоўным чымсьці такой спецыялізацыі нашай краіны. Хутчэй за ўсё, што нам пагражае, гэта пераўтварэнне ў плацдарм Кітая на мяжы з еўразвязам. Вось мы бачым гэты вялікі камень, кітайскі парк Вялікі камень, як людзі кажуць, вялікі камень на шыі Беларусі. Вось гэты парк, што там? Там нам абяцалі тэхнапарк, сучасныя вытворчасці, там электроніка, біятэхналогія, гэта ўсё. Што мы атрымалі на сённяшні дзень? Вялізны склад кітайскага барахла на мяжы з Еўропай. Склад, як склад? Лагістычны цэнтр. Вялізны лагістычны цэнтр з кітайскімі законамі на сваёй тэрыторыі. Экстэрытарыяльны, фактычна. З кітайцамі, якія там працуюць. Як амбасада, толькі амбасада памерам там з нармальным горад. Эканамічная амбасада. За памерам так, сапраўды, з нармалёвы горад. Вось, кітайцы проста зрабілі вялізны склад свайго барахла на мяжы з Еўропай і цалкам гэтым задаволеныя. А вытворчасцяў асабліва ніякіх там, апроч розныя драбязы, Беларусь з гэтага не атрымала. Затое ўлада атрымала грошы на падтрыманне самой сабе.
цягнецца на годы прагнозу? Ну колькі гэта будзе працягвацца? А гэта можа цягнуцца колькі заўгодна, бо як паказвае практыка, ёсць такі міт пра тое, што у пэўны момант там халадзільнік пераможа тэлевізар і людзі выйдуць там за дэмакратыю змагацца і скідваць уладу. Насамрэч так не адбываецца, хутчэй нават наадварот, на жаль. Чым горшы эканамічны стан, тым меней людзі думаюць пра дэмакратыю, а болей пра тое, як ім карміцца. Вось. І таму тым больш знакамітае цярпенне беларускае. Вось звычка, а можа так і трэба, і добра, што вайны няма. Ці не ёсць гэтае цярпенне міф таксама навязаны, і яшчэ вось я задаю сябе ўсё часцей пытання, ў якой ступені ён якраз такі навязаны дзяржавай і вось гэтым культурным дыскурсам пануючым для таго, каб нам самім внушыць, што мы вось такія памяркоўныя, ціхія, забітыя, бо калі мы паглядзім на гісторыю пратэсту Беларусі апошнія 10 год, то не такія мы ўжо і забітыя выглядаем. І чаго дамагліся? Чаго дамагліся, гэта іншае пытанне. Дамагліся хаця б адмены закона аб дармаедстве фактычнага. Ну, фактычнага. Зніжэння кошту на бензін дамагліся. Ну, то бок для аўтарытарнай краіны, згадзіся, гэта таксама нешта. Гэта, на жаль, надта няшмат, асабліва калі параўноўваць з тым, што робяць украінцы, напрыклад. Але ж нельга параўноўваць, бо мы жывем у кардынальна розных палітычных сістэмах. Ну так, мы живем у розных палітычных сістэмах і... Тут, грубо кажучы, ўсё можна, і тут не б'юць за мірны выхад на вуліцу дубінкай, не хапаюць, не садзяць. Канешне, так, і сродкі масавай інфармацыі тут працуюць. Ну як ты лічыш, ну ці не ёсць вось гэтым вот вобразе памяркоўнага беларуса нешта аднавязанага, і наколькі гэты вобраз карысны ўвогуле ўладзе? Уладзе ён, канешне, карысны, а што тут ёсць аднавязанага, што ад натуральнага, мне казаць цяжка. Можа, каб вось было б там 10-15 гадоў таму, я б, пэўна, разважаў на гэты конт больш радыкальны і меў бы нейкі вось такі выразную нейкую думку на гэты конт. Так гэта ці не так, але пражыўшы 45 гадоў, ужо крыху пачынаеш так сумнявацца і, ну, вагацца, што тут сапраўды прыўнесенае, што тут натуральнае, мне казаць асабіста зараз сёння досыць цяжка. Слухай, вось гэтая фраза «халадзільнік пераможа тэлевізар». Насамрэч, а наколькі тэлевізар увогуле варты перамогі ў Беларусі? Вось па тваім уражаннях, ці сапраўды вось беларускае тэлебачанне з яго гэтай хрэстаматыйнай прапагандай, да, там пацукі, ведрыя гэтыя шпрыцы ў палатках, да, ну ты ведаеш это ўсё. Наколькі яно рэальна ўздзейнічае на беларуса, бо насамрэч пакуль што мне здараецца ўражанне, што беларускае тэлебачанне як прапагандысцкая крыніца цалкам сябе і жыла, а вось расійскае тэлебачанне... Так, канешне, ніхто беларускае тэлебачанне асабліва не глядзіць. І гэтыя ж пацукі, ўсё гэта, ну, слухайце, ну, гэта амаль ніхто не глядзеў. У век інтэрнэта гэта смешна. Справа нават не ў інтэрнэце. Глядзіце, ну, вось прыходзіць, я ў Менску жыў на трактарным заводзе. Я добра ведаю, як гэта ўсё выглядае у рэальным жыцці з рэальнымі выбарцамі. Прыходзіць чалавек з завода, уключае НТВ, там расійскія менты за расійскімі бандытамі бегаюць наадварот, уключае РТР, уключае РНТВ, там яму пра іншапланецян расказваюць ды пра масонаў. Ён не глядзіць беларускія каналы, практычна не глядзіць. Ну, хіба там нейкае кіно будзе. Ніхто не глядзіць гэтыя беларускія навіны. Але, то бок, Беларусь, на жаль, знаходзіцца цалкам у расійскім культурным інфармацыйным, у расійскай культурнай інфармацыйнай прасторы. Але так, сапраўды, каму цікава нешта палітычнае, там ён знаходзіць сродкі глядзець Белсат. Ну, але гэта так, глядзяць многія, але гэта невялікі адсотак насамрэч ад беларускай агульнай аўдыторыі. І я б не стаў казаць, што інтэрнэт гэта такая панацэя, бо, на жаль, калі проста паглядзець, якія сайты наведваюць беларусы і статыстыку, яны ходзяць, так, яны шмат у інтэрнэце, але яны ходзяць таксама на расійскія ж сайты, таго ж Mail.ru, Рамблера, там іншыя. І гэта найбольш або сэрвісы кшалту паштовага, або забаўляльныя сайты. І так, людзі чытаюць блогі, глядзяць відэаблогераў, гэтак далей, але гэта роўна тая ж аўдыторыя, якая глядзіць Белсат. Ну, не згаджуся, вось паглядзі. Я згодзін, па-першае, то, што інтэрнэт выкарыстоўваць найперш для забаўляльных мэтаў, гэта сусветны тренд. Гэта не толькі беларусі, не толькі расійскі. Але вось відос нехта пра Лукашэнку паглядзела больш за 1 мільён чалавек. І гэта, ну, ніяк не аўдыторыя Белсату, да, якая нашмат меншая. Ды і зноў жа, я калі памятаю, былі тыя ж пратэсты туніяцкія, там некаторыя
відэа Белсату, якія стрымуюць пратэсту, яны набіралі па 500 000 праглядаў агульным там, ну, на ўсіх платформах. Тое ж відэа аўдыо дакладней, як заганяюць у БРСМ, там таксама набрала некалькі соцень. То бок я, конечно, там не пітаю ілюзія аб тым, што там незалежныя СМІ ахапілі ўсё беларускае грамадства, але ўсё ж такі, згадзіся, часам здараюцца такія інфармацыйныя прарывы. Ну, добра, здараюцца. І вось у 10-м годзе таксама был інфармацыйны прарыў з падачы Маскалёў, гэта паказалі «Хросны бацька». Некалькі серый дакументальнага даследавання пра Лукашэнку. Ну, добра, і што? Конечно, тут пакуль гэта, нічога. разумееце, у чым справа? Вялізная адлегласць ад таго, каб быць інфармаваным і ад таго да таго, каб пачаць дзейнічаць. Тут, канешне, палягае нават прорва, пэўна. Ёсць, я як чалавек, які ўсё жыццё працую ў медыі, я добра ведаю, што ёсць такая ілюзія, а вельмі моцная. Ну, некаторыя называюць гэта эфектам мікрафона, па-рознаму называюць. Значыць, сэнс у чым? Людзям, асабліва там нейкім палітыкам, грамадскім актывістам і так далей, падаецца, што вось мы зараз дарвемся да мікрафона, вось мы скажам людзям праўду, і у іх расплюшчацца вочы, яны пачнуць дзейнічаць. Не, гэта так не працуе. Людзі паглядзяць гэты фільм чарговы пра Лукашэнку, як там ён і ягонае атачэнне крадзе ці нешта яшчэ робіць. Скажуць, вось халера, вось гад. І пойдуць на працу. І пойдуць дзяцей гадаваць, і гэтак далей. І скажуць, а што мы можам зрабіць? І ўсё. Не, яшчэ горш, скажуць, ну добра, а калі не ён, то хто? А няма. Што, на твой погляд, трэба, каб спадвігнуць людзей на дзеянне, на палітычнае дзеянне, на пазітыўныя перамены ў беларускім кантэксце? Залезці асабіста да іх у кішэню. Вось асабіста. Як вось было ў 17-м годзе, так, вось. Разумееце, адна справа павышаць кошты для ўсіх, вось там на гэтую на капейку, там на бензін, там ці ў крамах, ці ўсё. Гэта, разумееце, гэта вось для ўсіх, гэта агульнае. Іншая справа, калі табе асабіста прыходзіць позва і заплаці ты грошыкі. Але гэта ты сказаў, што ўладзе трэба рабіць. А што трэба рабіць, умоўна кажучы, апазіцыі, прагрэсіўным сілам для таго, каб людзей падштурхнуць, ну, нават не адукаваць, для таго, каб яны усведомілі ўласныя правы і захацелі за іх змагацца. Вось у нашых сённяшніх умовах. Адзінае, што трэба сапраўды зрабіць апазіцыі, чаго яна ўпарта не робіць, гэта намаляваць, сфармуляваць, не ведаю, як лепей сказаць, зрабіць вобраз будучай Беларусі, будучай Беларусі, самой Беларусі без Лукашэнкі, без усяго гэтага, але і без вось той апазіцыі, што бязглузда гэтыя 25 гадоў коўзалася і нічога не трэба намаляваць карціну новай сапраўднай Беларусі, такую карціну, у якую людзі павераць. І людзі пабачаць, што а вось можна вось так, а вось можна, і трэба, і так будзе лепей. Бо апазіцыя ўсе гэтыя чвэрць стагоддзя, яна тлумачыць людзям, як нельга. Што крадуць, што падманваюць, саджаюць, што вось гэты дзяржаўны тэрор і гэта ўсё. Апазіцыя паказвае, ну так, паказвае, але яна не дае выразнай, добра бачнай альтэрнатывы. Як мусіць быць, як ёсць, усе ведаюць. Ну, паказалі, што вунь там пабілі на вуліцы, схапілі, там па турмах пакідалі, ну чалавек і так гэта ведае. І што кошты выраслі ў краме. Людзі гэта таксама ведаюць. І што ў іх там вылічваюць заробку там на савецкую Беларусію, падпіску там на гэтыя суботнікі, на ўсё. Так людзі ведаюць. Ну што вы ім скажаце? І што? І дададзіце, як Харта 97 на 25 гадоў у нас, не 25 гадоў. Режим хутка падзе. Там, диктатор испугался. Рабочие выйдут на улицы, снесут режим. Колькі я гэта читал? Уже 20 год зносит. 20 год зносит. И что, знесли? Ну, вось глядзі, колькі я ведаю мігрантаў, да, які вось паз'язджалі з Беларусі, ну, напэўна, першыя 10 год, а можа і астатні весь час, вось людзі рэальна жывуць беларускім палітычным жыццём, чытаюць беларускія сайты, там заўзяюць там за беларускія там палітычныя сілы, перажываюць, там глядзяць стрымы з пратэстаў. Вось, ну я думаю, ты таксама не выключэнне, да, я думаю, ты чытаеш штодзень там нейкія беларускія навіны. Я ведаю, што у цябе, на жаль, эфект, як гэта яшчэ кажуць, фейсбучнага пузыра. То бок у цябе вось твой круг зносін
адносін гэта якраз такія людзі, табе падаецца, што усе такія. Так, а я просто, я працую журналістам, я не магу быць адарваным. Это я, конечно, маю на увазе палітычных імігрантаў. Палітычных? Да, так. Не тых, хто з'ехаў там. Тых, хто з'ехаў, ім шмат... Не, я маю на увазе вось такіх, як ты, журналістаў. Палітычных? Так, конечно. Ад радзімы не пазбавішся. Раскажы, якія сайты ты чытаеш? Беларускія. Я атрымліваю стужкі навін, найперш мне адмыслова чытаць сайты. Чытаю сваю белгазету, з якой я працую. Чытаю, Тутбай. Усе чытаюць, але чытаю Тутбай насамрэч рэдка досыць. Бо толькі калі па спасылцы нейкай. А чытаю з беларускіх, я кажу, я атрымліваю стужкі. У мяне... А дзе стужкі? Прафесійныя свае падборкі навінаў, ўсё, што адбываецца ў Беларусі. На камп'ютар мне ўсё прыходзіць само. То бок няма нейкіх вось такіх рэсурсаў, па якія я вось ходжу, вось пакажыце мне, што адбылося. І, канешне, за апошнія 2 гады надзвычай вырасла роля тэлеграм-каналаў. У большасці выпадкаў я бачу ўсё тое, што адбываецца проста па сваіх тэлеграм-лентах. І там я ўжо сапраўды пераходжу па спасылках, але няма нейкага рэсурса, які я чытаю. Просто я саджу і адным вокам заўжды бачу, што адбываецца ў рэжыме рэальнага часу, як ён апублікуецца. Таму няма нейкага лазання па сайтах, каб пачытаць, што адбылося. Яно ўсё мне падае, усе гэтыя дайджэсты, і тэматычныя розныя, і правыя, левыя, там пра лукашэнкаўскія, супрацьлукашэнкаўскія каналы, гэта я ўсё бачу, яно проста ідзе ў рэжыме рэальнага часу. А скажы, якім, магчыма, палітычным сілам Беларусі ты сімпатызуеш, якія ў цябе выклікаюць найменш агіды, или можна так выкліць. Я пакуль яшчэ не самастойная палітычная сіла, але... Наш дом, Вольгі Карач. Из асобаў, калі браць асобаў, я сябрую са Станіславам Шушкевічам, я паважаю Владзіміра Някляева, Алёну Анісін, я вельмі з ёй добра знаёмы таксама. Я сам састаю ў таварыстве беларускай мовы даўно, і я з ёй вельмі добра знаёмы, калі яна слухае это прывітанне спадарыня Алёна. Гэта тыя людзі, каго я не толькі ведаю, але і моцна паважаю. Магу згадаць, што ў 94-м годзе, калі абіралі Лукашэнку, я быў назіральнікам ад Беларускага народнага фронта. Вось глядзі, а з пераездам ва ўкраіну ці змянілася ў цябе погляд на беларускую палітыку? Бо яно ведаеш, як звычайна, калі пачынаеш глядзець на адлегласці, на нейкую з'яву, у цябе змяняецца оптыка, і ты пачынаеш уже рэчы бачыць трохі іншымі вачыма. Вось у цябе, я бачу, ты завёў нават з жонкай са сваёй, вы вядзеце тэлеграм-канал «Беларусы ў Киеве». Приключения беларусаў в Киеве. Да. Дарэчы, усіх заклікаю падпісацца, вельмі добры канал. І скажы, наколькі змяніўся твой погляд на беларускую палітыку і калі змяніўся, то які бок? Ён змяніўся, пэўна, у тым сэнсе, што стаў больш песімістычным па адной простай прычыне. Я жыў у Беларусі, бачыў, як людзі, так бы мовіць, стараюцца быць, не звязвацца з палітыкай. Я зараз кажу не пра актывістаў, а увогуле пра людзей. А тут, ва ўкраіне, я ўбачыў неверагодную па беларускіх мерках схільнасць да, не толькі там да свабоды, але нейкую неверагодную па беларускіх мерках самаарганізацыю людзей. Людзі вельмі лёгка як і хутка на любую справу, на самыя розныя справы самаарганізоўваюцца і вырашаюць праблемы. Напрыклад, в Украіне няма ГАІ, увогуле няма дарожнай паліцыі, зараз толькі ствараюць, яе няма з 14-го года. Дакладней, напрыканцы 14-го разагналі проста ГАІ, і няма, вось яе няма. Ніхто ж нікаго там не збівае на вуліцах, людзі проста пачалі самі паважаць адзін аднога і правілы дарожнага руху. Это выключна украінская спецыфіка, ці мы можам ее аднесці да ўсіх, ці да большасці людзей, што калі знікае нейкая цэнтральная ўлада, у прынцыпе, людзям уласціва арганізоўвацца самім? Цалкам, у прынцыпе, уласціва, але я вельмі сумняюся, што гэта надта уласціва беларусам. Я не ведаю, ці ў Беларусі магчыма такое, як было тут ва ўкраіне, калі ў 14-м годзе, на пачатку самого 14-го года, проста знікла міліцыя. Вось яе не стала.
Я зараз не пра гаі кажу, а ўвогуле пра міліцыю, пра праваахоўнікаў. Яна выключылася. Юрыдычныя менты існавалі, фактычна яны прыходзілі на працу, запіраліся і ўсё. Калі ў Беларусі такое адбудзецца, што, па-твойму, людзі пачнуць там жэрці адзін аднаго забіваць? Не, крымінал, праз 3 дні будзе ўлада крымінал. У Беларусі? А ў краіне не? У краіне гэтага не адбылося, бо украінцы проста самі зрабілі самаабарону. На ўзроўні літаральна дамоў, двароў, пасля вуліц, кварталаў, пасля гэта гарады ахапіла. А чаму беларусы так не зробяць? Не ведаю. Спадзяюся, што большая атамізацыя. Звярні ўвагу, як паводзяць сябе за мяжой беларусы, як украінцы. Украінцы ствараюць вялізную дыаспору. Як і італьянцы, як і ірландцы і гэтак далей. А беларуская дыяспора хіба яна моцная? Слухайце. Беларусаў колькасна меней. Іх колькасна меней, а яшчэ яны атамізуюцца і імкнуцца асімілявацца. А вось мне, напрыклад, расказваў украінцы, якія, па-перша, вось я зараз, якіх я вакол сябе бачу, калі навучаюся ў Польшы, яны не імкнуцца стварыць дыяспору, яны гэтаксама ж імкнуцца асімілявацца, стаць часткай польскага грамадства, атрымаць гэтую карту паляка і стаць палякамі. І многія з іх нават уже там не завуць сябе украінцамі, уже хочуць зваць сябе палякамі. І гэта па-першае. Па-другое, наконт атамізацыі я з тое цалкам згодны, таму што, гэта ж атамізацыя, мы ж не выраслі, яна ж у нас не ў ДНК, правильно? Гэта ёсць... Яна у нас культурным культам. Да, гэта ёсць, скажем так, атамізацыя ёсць вынікам мэтанакіраванай працы дзяржавы па ўсіх напрамках. Культурным, палітычным, сілавым. Вось. Таму ці не падаецца табе, што калі гэтыя фактары атамізацыі знікнуць, то і беларусы праявяць суды самаарганізацыі, бо ўзгадай, калі, я магу так па дробязях на вас узгадаць, калі быў выбух у метро, у Маскве таксісты узвінцілі ў аналагічным выпадку кошты на таксі ў некалькі разоў, каб людзі, таму што людзі замест метро пачыналі ездзіць таксі, а ў Беларусі бясплатна развозілі. Калі быў снегапад вялікі, беларусы самі, конечно, не ва ўсіх, там дамах, але выходзілі самі, разграбалі снег, дапамагалі адзін аднаму. А колькі беларусы на дабрачыннасць збіраюць, калі там хтосьці хварэе, колькі выпадкаў былі там і дзецям хворым, і так самаарганізоўваліся. Шмат такіх выпадкаў уже было, і ці не падаецца табе, што калі вось знікне ціск гэтай аўтарытарнай дзяржавы, то і мы выступім не горш за украінцаў, вось як самаарганізаваныя. Я вельмі хочу спадзявацца, што так і будзе. Але я бачу прыклад плошчы 10-го года. Я там быў, натуральна, і працаваў там, я ўсё бачу. Вось як было, напрыклад, тут, в Украіне, на Майдане. Людзі выйшлі, выйшлі на Майдан, ты тут, знаёмы, так, ўсё, значыць, мы тут будуем барыкаду, мы тут ставім намёты, мы тут робім тое. Яны зарганізаваліся і самі пачалі нешта адразу рабіць. Я бачыў, як было, калі людзі з Кастрычніцкай плошчы прыйшлі на плошчу Незалежнасці. Выйшаў натоўп на плошчу Незалежнасці і пачалося народны броўноўскі рух. Просто людзі бадзяюцца, не ведаюць, хто што. Нехта там слухае Саннікава, нехта там паперся за Рамашэўскім да помніка Леніну. Але ў асноўным людзі вось так вось ходзяць. І ўсё, ніякіх нават спробаў, я не бачыў там спробаў неяк самазарганізавацца, узяцца нават вось так вось пад рукі, каб менты не змялі. Насамрэч это было. Я не бачу. Не, так ты не мог усяго бачыць, таму што там натоўп быў здаравенны, да? Конечно. Але вось я сядзеў калі з сядзельцамі па плошчы, яны расказвалі, што быў арганізаваныя ланцугі мужикоў, якія біліся з амапам, якія спрабавалі супрацьстаяць вот этому выцісканню з плошчы. Ну і потым, зноў жа, я лічу, нельга параўноўваць, да, у плане самаарганізацыі. Ва Ўкраіне той жа Майдан да першага часу ён быў абсалютна легальны, то бок людзі стаялі, там можна было паставіць намёты. І калі ты памятаеш, Майдан стаяў і пасля рэвалюцыі яшчэ вельмі доўга, да? Там стаяла 5 намётаў. Да, тым не менш, іх ніхто там пэўны час не зганяў. Можна было паставіць намёты, ніхто не замінаў гэтаму. У украінцаў да таго ж быў досвед папярэдніх Майданаў. У Беларусі былі толькі досведы паразаў, бясконцых паразаў ад дзяржавы. І таму нічога дзіўнага, што людзі не выходзілі з праектам пабудаваць барыкады, пабудаваць там нейкі даўгачынны супраціў, ну і сюды ж, канешне, трэба дадаць і неарганізаванасць саміх лідараў, якія, я думаю, самі не ведалі, чаго яны хацелі. Конечно. Таму, я думаю, зноў жа тут такі выпадак, я з табой цалкам згодзін, што гэтага нічога не было на плошчы, але ізноў жа нельга параўноўваць, да? Вось калі ты памятаеш тую ж плошчу 2006 году, таксама я вось, напрыклад, ведаю дакладна, што да гэтых людзей, якія стаялі на плошчы, звычайныя людзі, там бабулькі нейкія насілі там свае закаткі, прыносілі, хтосьці прыносіў біятуалет,
хтосьці прыносіў намёты, і ўсё гэта не гледзячы на тое, што трапіць у гэты намётавы гарадок, яно сапраўды было рызыкоўна, бо стаялі на ўваходзе амапаўцы, шманалі, і калі знаходзілі ежу, адпраўлялі на суткі. То бок нават з такім узроўнем рызыкі і небяспекі людзі ўсё роўна самаарганізоўваліся. А ва ўкраіне гэта ўсё было да пэўнага часу абсалютна бяспечна, да? Ніхто цябе як бы не чапаў. Пасля пачалі страляць. Пасля, да, калі ўжо хто пачаў страляць першы, абаронцы Майдану ці менты, гэта таксама, да, тут дадзены разняцца. Да чаго гэта кажу, што не трэба, як мне падаецца, нас заўсёды вось у горшы прыклад перад украінцамі ставіць. Не, да? Я не ставлю горшы прыклад перад украінцамі, і беларусы насамрэч могуць зрабіць вельмі шмат, але мне падаецца, што калі пачнуцца перамены ў Беларусі, яны хутчэй за ўсё будуць ісці па чэшскім сцэнары. То бок такое грамадзянскае замірэнне, такі вось з беларускі Гавел нейкі з'яўляецца, які Дмітрыеў, да? Тьфу на табе, блин. Дмитрий, не, Гавел не быў КДБшнікам. Значыць, з'яўляецца нейкі такі беларускі Гавел, які гаворыць, што мы можам сварыцца да бясконцасці, то бок давайте лепш замірымся, і такі вось умоўна вельмі умоўна кажучы, гэта такая постфранкаўская Іспанія. А Лукашенко пойдзе на такое на замірэнне? Лукашенко ўжо не будзе. Гэта хутчэй такое магчыма, калі ўжо памірае Лукашенко і ўлада пераходзіць да такога умоўнага калектыўнага Лукашэнкі. І вось тады ўжо можа пачацца нешта. Але ёсць і іншае. Ёсць варыянт скатвання ў алігархат, такі своеасаблівы беларускі. Прычым вырасці гэты алігархат можа якраз з нашых зараз улюбёных айцішнікаў. Аля Сінгапур, да? Не Сінгапур. Не, гэта не Сінгапур. Сінгапур гэта не алігархат. Алігархат гэта, дарэчы, вось украінскі варыянт. Калі ёсць такі шэраг бізнесоўцаў, якія дыктуюць фактычна палітычную павестку ўсё, а самі кантралююць нейкія інфраструктурныя сферы. Вось. То бок у Беларусі такога зараз няма, але перадпасылкі пры транзіце ўладзе да такога ёсць, бо будуць людзі з вялікімі грашыма, тыя ж айцішнікі, банкіры і гэтак далей. Будуць людзі, якія кантралююць сельскую гаспадарку і інфраструктуру. Гэта кланы мясцовыя, якія зараз вось існуюць, хаця яны такія большасць не яўныя, невыразныя, але, канешне, яны існуюць. У рэгіёнах гэта ўсё ёсць. Вось, то бок, вось, калі адно спалучыцца з другім, пасля Лукашэнкі, гэта, на жаль, цалкам верагодны варыянт. Але я ўсё ж спадзяюся на лепшае, на варыянт нейкі вось кшталту чэшскі. А як ты лічыш, у ідэале хто мусіць кантраляваць вось у тым сапраўдным справядлівым грамадстве, якім ты хацеў бы жыць? Хто мусіць кантраляваць сельскую гаспадарку, эканоміку, палітычную павестку? Людзі, якія там працуюць. Выдатна. Вось на гэтай аптымістычнай ноце мы скончым наш падкаст. Дзякуй вялікі, Дзеніс, што пагадзіўся на размову. Было вельмі цікава. Дарагія слухачы, вось такія цікавыя госці будуць у падкастах Радыё Радыкс, таму абавязкова падпісвайцеся. Заклікайце сваіх сябраў падпісацца, падпісвайцеся там, дзе вы гэты падкаст праслухалі, будь то SoundCloud, будь то YouTube. Не забывайцеся, калі ласка, ставіць лайкі і пісаць мне каментары наконт гэтага падкасту, што спадабалася, што не спадабалася. Всё, давайте будзем разам. Усім добра і крытычнага мыслення. Да пабачэння.